На Москву табе маршрут, інфармуюць фрыца. Фрыц сказаў бадзёра: «Гуд, можна пажывіцца. Сала, масла, цукар, мёд гітлераўца вабяць. Фрыц плячысты на жывот, і мастак паграбіць. Майстар арганізаваць вопратку, абутак, а Москву збіраўся ўзяць ён за 2 сутак. Роўнай стужкаю бяжыць на Москву дарога, па абочынах ляжыць мёртвых фрыцаў многа. Шар парожняй галавы фрыц схіляе ніжэй, недалёка да Москвы, а да смерці бліжэй. Фрыц штодзень чакаў бяды і сядзеў у шчэлі, а фашысцкія рады больш і больш радзелі. Чалавек му 25 засталося з роты. Фрыц паспеў, аднак, прыдбаць ялавыя боты. Ён зрабіў усё, што мог, і сягоння рана сілай здзёр ён боты з ног на сяле ў Івана. Ціха крадзецца Іван да фашыста ката, у руцэ яго наган, у другой граната. Захапіў паветра ўзмах, гром і бліскавіца, і застыў на момант жах у вачах у фрыца. Колаў стук сярод палёў, слуп рухомы дыму. Едзе фрыц з вайны дамоў, едзе на радзіму. Ён зрабіў усё, што мог. Боты тут з сабою, не хапае толькі ног. Ногі пад Масквою.